У якім няпростым месцы сустрэў святы Лукашенка і пра што нагаварыў? Якая бяда адбылася ў Лідскім раёне і чаму беларуская міліцыя зноў страляла ў чалавека? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. У Лукашэнкі прайшлі насычаныя выходныя. Спачатку ён сустрэўся з будучымі беларускімі касманаўткамі. Гэта Марына Васілеўская і Анастасія Лянкова, якіх рыхтуюць да палёту на міжнародную касмічную станцыю. Плануецца, што палёт пройдзе ўжо гэтай вясною. Былая сцюардэса Белавія Васілеўская – асноўны кандыдат. Дзіцячы хірург Лянкова – яе дублёр. Цяпер Лукашенка прыняў абедзвюх дзяўчат у палацы Незалежнасці, падарыў ім кветкі і гадзіннікі, а таксама пообещал чакать. Ну так что, полетим? Полетим, да. Или передумали? Нет, ни в коем случае. Ну, полетим так полетим. Ну, мы вас будем ждать здесь. На раствор Лукашенко поехал у аграгарадок Шаршуны у Мінскім раёне. Прычым не адзін, а з малодшым сынам Мікалаем, кіраўніком беларускай праваслаўнай царквы мітрапалітам Веньямінам і губернатарам Мінскай вобласці Турчыным. Разам яны наведалі мясцовы храм святога прарока Иоанна Прадцечы. Многоуважаемый Александр Григорьевич, мы рады, что вы посещаете храм в простом сельском населенном пункте, причем храм, который построен вашей непосредственной заботой. А вось тут мітрапаліт Веньямін трохі хітрыць, бо гэта зусім не нейкі там просты і выпадковы храм у выпадковым аграгарадку. Каля Шаршуноў знаходзіцца вялікая сакрэтная рэзідэнцыя, некалькі будынкаў з верталётнай пляцоўкай. Раней яна належала ўпраўленню справамі Лукашэнкі, а пасля перайшла ва ўласнасць яго расійскага сябра-мільярдэра Міхаіла Гуцырыева, які займаецца ў Беларусі і каліем, і нафтай. І гэты храм Іоанна Прадцечы, куды цяпер прыехаў Лукашенко, таксама пабудаваны на грошы Гуцырыева. І хоць выглядае сціпла, але ёсць нюансы. Напрыклад, сам мільярдэр хваліўся, што купалы ў храме зробленыя з чыстага золата. У царкве бацька і сын Лукашэнкі запалілі свечкі, а пасля Лукашенка старэйшы па традыцыі выступіў з прамовай перад прыхаджанамі. Яна таксама была традыцыйнай. Лукашенка зноў паскардзіўся, што было цяжка, і зноў паабяцаў, што будзе яшчэ цяжэй. Год этот будет очень непростым, очень непростым. На нас будут тренироваться. И нам надо выстоять. Будут тренироваться к будущим президентским выборам. Пасля Лукашенко ў чарговы раз паабяцаў, што зробіць усё, каб захаваць беларускую вёску. Што цікава, бо, па-першае, рытарычнае пытанне, а хто, акрамя яго, вінаваты ў тым, што вёскі выміраюць? Іншых кіраўнікоў у Беларусі за 30 гадоў не было. Ну і па-другое, Лукашенко супярэчыць сам сабе, бо яшчэ ў верасні ён заяўляў, што развіваць неперспектыўныя вёскі улады не будуць. Дык, а цяпер тады што атрымліваецца, зноў будуць? Ці як? Таксама заўважна, што ўзрост бярэ сваё, і Лукашенко ўсё больш і больш хвалюецца пра здароўе. Пасля яго хваробы прайшло ўжо 2 тыдні, але голас усё яшчэ не аднавіўся і па-ранейшаму сіплы. Ды і сам Лукашенко, свядома ці не, гэта адчувае, і ў сваім звароце ён пажадаў прысутным здароўя аж 7 разоў менш, чым за хвіліну. Друзья, белорусы, в этот светлый праздник я хочу пожелать вам здоровья. Здоровье, здоровье, еще раз здоровье. Все остальное, как я говорю, мы купим. Не купим, другим способом добудем. Мозгов у нас хватает, людей также хватает, добрых и трудолюбивых. Поэтому я вам желаю здоровья, счастья. И самое главное, здоровья, радости вам от ваших детей. Пусть они будут всегда здоровы и будут всегда вам в радость. С Рождеством Христовым, уважаемые друзья! А беларуская міліцыя зноў страляе. Цяпер у Клічаве і не ў паветра, а ўжо ў людзей. У калядны вечар 6 студзеня міліцыянераў выклікалі на сямейны скандал. Немаладая жанчына паведаміла, што сужыцель пагражае ёй забойствам. Калі сілавікі прыехалі, то ўбачылі, як проста па вуліцы ідзе той самы мужчына з ножом у руцэ. Калі верыць афіцыйнай версіі міліцыі, то мужчына праігнараваў патрабаванне кінуць нож. Замест гэтага ён пачаў выкрыківаць пагрозы і пайшоў на міліцыянера.
міліцыянераў. У выніку адзін з сілавікоў дастаў зброю і стрэліў агрэсару ў нагу. Затым самі ж сілавікі адвезлі пацярпелага ў бальніцу. Праўда, пасля лячэння мужчыну чакаюць сур'ёзныя праблемы і з бальніцы ён, напэўна, адправіцца ў СІЗА, бо яго дзеянні хутчэй за ўсё кваліфікуюць як пагрозу прымяніць гвалт у дачыненні да сілавікоў, а гэта значыць, што будзе крымінальная справа, суд і да 7 гадоў калоніі. Пакуль у адной царкве Лукашенко разважае пра будучыя выбары, у другой яго паплечнікі адпраўляюць усіх лукашэнкаўскіх апанентаў у пекла. Прапагандыст Азаронак таксама вырашыў на Раство наведаць храм і прыехаў да настаяцелькі свята-Раство Багародзічнага жаночага манастыра ў Гродні ігумені Гаўрыілы. Яна сумна вядомая сваёй адданай любоўю да ўлады і Лукашэнкі. Не здзівіла ігумення і цяпер. Яна заявіла, што з'ехаўшым з Беларусі трэба каяцца перад Лукашэнкам, а таксама вяртацца і здавацца сілавікам. Калі жа людзі не пакаюцца, то, запэўнівае Гаўрыіла, ім прамая дарога ў пекла. Што будзе рабіць Аляксандр Саладуха, калі пачнецца вайна? Тут адказвае ён сам. Нядаўна беларускага поп-караля Аляксандра Саладуху вазілі ў вучэбку ў Печах. Там ён і з аўтамата пастраляў, і песні паспяваў. Цяпер жа канал Ваен ТБ выпусціў разгорнуты сюжэт пра гэтую паездку. З цікавага там пытанне да Саладухі, што ён будзе рабіць, калі раптам на беларускай зямлі пачнуцца сапраўдныя баявыя дзеянні. Улічваючы, што спявак скончыў ваенную кафедру і мае званне капітана, то пытанне не пустое. І Саладуха адразу ж адказаў, што паедзе на перадавую. Праўда, адразу удакладніў. Не для таго, каб страляць па ворагах, альбо камандаваць атрадам партызан. Поеду на передовую, поднимать дух боевой солдат. Буду петь песни. Да. То, что у меня очень хорошо получается, да. Лечить души людей. Абсолютно верно. Как я говорю во всех своих интервью, клятве Гиппократа я верен по сей день. Да, 37-й год со сцены лечу души людей. Чырвона-зялёная пагоня альбо настолькі патрыятычна, што можна сесці. Амаль усе ведаюць, што на кітайскім маркетплейсе AliExpress часам прадаюцца максімальна незвычайныя тавары за адносна невялікія грошы. Бывае, што яны звязаныя і з Беларусю, і цяпер партал Гродна Лайв заўважыў на AliExpress цэлы шэраг такіх тавараў, некаторыя з якіх выглядаюць проста шалёна. Напрыклад, на AliExpress прадаецца ці то плашч, ці то накідка з капюшонам, якая чамусьці пашытая з лукашэнкаўскага чырвона-зялёнага сцяга. Каштуе такое $12 і выглядае як ідэальны строй для мітынгаў ябацек. Але ж, як звычайна, тут ёсць адзін нечаканы нюанс. У сённяшняй Беларусі такі ультрапатрыятычны прыкід можа прынесці не плюсы, а зусім наадварот. Нават не проста мінусы, а сур'ёзныя праблемы. Бо вопратка, зробленая са сцяга, падпадае пад артыкул беларускага крымінальнага кодекса пра здзек з дзяржаўных сімвалаў. А такое цяпер караецца сур'ёзна. Ад штрафа да 3 гадоў калоніі. Але гэтая накідка яшчэ кветачкі, бо іншыя псеўдабеларускія тавары выглядаюць ужо зусім дзіка. Напрыклад, за 70 центаў можна купіць бралок, дзе спалучаецца пагоня і лукашэнкаўскі постсавецкі герб. За $11 прадаецца цішотка з чырвона-зялёнай пагоняй. А калі вы не можаце вызначыцца, як правільна пісаць Беларусь ці Беларусія, то за $9 можна купіць майку з кампрамісным варыянтам. Ну і нарэшце, калі вы хочаце паставіць у тупік міліцыю, то выходзьце на мітынг з вось такім вось сцягам. Каштуе ён усяго $7, а чым скончыцца яго дэманстрацыя ў сённяшняй Беларусі, не ведае і сам Гасподзь Бог. Якія былі самыя папулярныя дзіцячыя імёны ў Беларусі? Статыстыку за 23 год расказаў канал АНТ. Найпапулярнейшае імя для хлопчыка было Михаил. У топе таксама Марк, Матвей, Максим і Роман. Дзяўчынак жа найчасцей называлі Сафіямі. Наступныя па папулярнасці імёны гэта Ева, Ганна, Марыя і Аліса. Характэрна, што Беларусь тут адзін у адзін скапіявала расійскія тренды. Там таксама самымі папулярнымі імёнамі сталі Михаил і Софія. Калі вы любіце космас і маеце лішнія грошы, то звярніце ўвагу на прапанову з Баранавічаў. Там выставілі на продаж незвычайны лот, паштоўку з аўтографам першага касманаўта Юрыя Гагарына. Калі верыць прадаўцу, аўтограф быў пакінуты Гагарыным у 63-м годзе. За паштоўку просяць круглую суму, аж 35 000 беларускіх рублёў. За такія грошы сёння можна купіць не самую кепскую машыну. Праўда, няма ніякіх пацверджанняў таму, што подпіс сапраўдны. Звычайна
такія аўтографы маюць спецыяльны сертыфікат, які пацвярджае іх сапраўднасць. Тут жа пра падобныя дакументы нічога не ўказваецца. Адна з галоўных і самых сумных навінаў выходных – гэта затрыманне музыкаў папулярнага беларускага гурта «Нізкіс». 3 з 4 удзельнікаў гурта заставаліся жыць у Беларусі, у родным Магілёве. Песня «Нізкіс» правілась стала хітом у 2020 годзе. Кліп на яе хутка сабраў больш за 1 мільён праглядаў. Яго здымалі на маршах пратэстаў у Мінску, але пасля музыкі не эмігравалі. Часам яны выязджалі за мяжу на канцэрты, але пасля вярталіся на радзіму. Скончылася гэта кепска. 6 студзеня паказалі жорсткае затрыманне музыкаў, да якіх уламываліся ў кватэры ўзброеныя сілавікі. Цяпер затрыманыя вакаліст і аўтар песень «Нізкіс» Александр Ільін, бас-гітарыст Сергей Кульша і бубнач Дмітрий Халяўкін. Усіх прымусілі зняцца ў відэа. Цяпер яны пад вартай, у чым абвінавачваюць музыкаў і што будзе з імі далей, пакуль невядома. Але гледзячы на радасныя паведамленні прапагандыстаў, падобна, што музыкаў чакаюць крымінальныя справы. Ды і зусім нядаўна ўжо быў падобны сумны прыклад. Увосень музыкі рагачоўскага гурта «Тор Бэнд» былі асуджаныя на тэрміны ад 8 до 10 гадоў за свае песні. Цяпер прыйшлі і па «Нізкіс». Пасля іх затрымання ў соцсетках паднялася цэлая хваля здзіўленняў і абурэнняў. Маўляў, а чаго яны сядзелі ў Беларусі? Вось і дасядзеліся, самі вінаватыя. Але тут хочацца дадаць ад сябе вось што. Па-першае, прычыны заставацца на сваёй радзіме ў кожнага свае. І адзінае, чаго заслугоўвае такая пазіцыя, гэта павага. І па-другое, калі людзей затрымліваюць за музыку, вершы ці артыкулы, то ў гэтым вінаватыя не затрыманыя, а тыя, хто круціць іх тварам у падлогу, тыя, хто прымушае іх каяцца перад відэакамерамі, і тыя, хто выпісвае неправамерныя прысуды. І забывацца пра гэта не варта. Мы ж, у сваю чаргу, жадаем музыкам і іх блізкім сілаў прайсці праз усе гэтыя выпрабаванні. І кожний з нас не ведав, куди йти, напевно, праз. Гадзіну згубилися, але щось уздивися, ми вийшли на вулицю. Ми вийшли на вулицю, і кожний з нас не ведав, куди йти, напевно, праз. Гадзіну згубилися, але щось уздивися, ми вийшли на вулицю, німецьку бар. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.